Нам увесь час кажуць, што чалавецтва заўжды ідзе наперад, што мы стаем менш жорсткімі. Ёсць нават такі тэрмін сярэднявечная жорсткасць. Але на самой справе гвалту пасля сярэднявечча не стала менш. Гвалт стаў больш прамысловым. Увогуле-то сярэднявечча гэта можаце лічыць першы час у гісторыі чалавецтва, калі людзі спрабуюць абмежаваць узровень гвалту. Яны ўпершыню спрабуюць сказаць, што некаторых людзей, якія не ўдзельнічаюць у баявых дзеяннях, не трэба чапаць. Па-рымскі ў 11 стагоддзі забараняе рыцарам чапаць сялянаў. Вы разумелі, да гэтага ў гісторыі чалавецтва амаль ніколі не было такой ідэі, што некаторых людзей падчас збройных дзеянняў не трэба чапаць. Калі вы паглядзіце на логіку рымлянаў антычных, напрыклад, рымляне заўжды вядуць збройныя дзеянні супраць усяго народу. Для іх гэта нармальная частка баявых дзеянняў, знішчыць там цэлы горад, знішчыць усіх людзей, якія там жывуць. Гэта для рымлянаў норма, яны не пытаюць, ці гэта маральна зрабіць. Прыкладна, дарэчы, у 20 стагоддзі такая логіка баявых дзеянняў, яна зноў з'яўляецца. Сярэднявечча, я акурат кажу пра высокае сярэднявечча, яно у нечым менш жорстка. Перш за ўсё таму, што ў сярэднявеччы ні ў кога няма апарата адміністрацыйнага інструментаў, каб гвалт рабіць прамысловым, як гэта робяць пасля, пачынаючы ад 16 стагоддзя. Асноўныя суб'екты баявых дзеянняў сярэднявечча гэта менавіта арыстакраты. Войнаў яны вядуць дужа шмат. Але які характар гэтых канфліктаў? Ён у асноўным лакальны. Вось вам прыклад класічнага сутыкнення сярэднявечча. Такі герцаг Х'ю де Лузіньян жыў у 11 стагоддзі, увесь час канфліктаваў са сваімі суседзямі. Ну, ён бярэ 46 чалавек, каб штурмаваць замак. Калі вы будзеце чытаць пра канфлікты паміж каралямі там нейкія, то, вядома, там вы будзеце бачыць там некалькі тысячаў людзей, але большасць канфліктаў сярэднявечча гэта менавіта вось такі маштаб. Сценка на стенку, герцаг з братанамі прыйшоў, там яны парышалі. Бо само ўспрыняццё канфліктаў людзей сярэднявечча, яно дужа такое персанальнае, як і ўсё ў тыя часы. І калі цябе, напрыклад, пакрыўдзіў твой сусед, гэта твая асабістая праблема, якую ты вырашаеш са сваімі сябрамі-рыцарамі. Параўнайце цяпер гэты маштаб, прынамсі, з рэлігійнымі войнамі ў Нямецчыне 17-га, напрыклад, стагоддзя, дзе ў некаторых рэгіёнах загінае да 60% людзей, якія там жылі. То бок гэта ўжо час такіх прафесійных арміяў, якія вядуць асабіста дзяржавы ўжо гэтыя войны. І ну, вы бачыце тут такі наяўны пад'ём узроўню гвалту менавіта тады, калі дзяржава цэнтралізуе гэты працэс. Аж да 20-га стагоддзя ўвесь час мы бачым усё больш і больш ахвяраў падчас кожнага канфлікту, чым больш дзяржава менавіта мае рэсурсаў, каб цэнтралізаваць гэты працэс. Гэта дасягае ўжо піку ў 20-м менавіта стагоддзі, калі мы яшчэ бачым такі моцны нацыяналістычны элемент да гэтага ўсяго дадаецца, і зноў узнаўляецца гэтая логіка менавіта рымская, што вайна ідзе паміж менавіта народамі, а не асобамі. Таму гэта ў асноўным падкрэслівае проста, што ўсё гэта развіццё чалавецтва, яно дужа нелінейнае.